Шановне господарство, вітаю вас на черговій лекції з циклу лекцій «Головне питання». Це цикл, який ведучий університет, Міжнародний консорціум Євробеларусі і Білоруський журнал ладить у гэтым годзе уже такі другі сезон, скажем так. У першым цикле мы слухали лекции сябраў калегіума ведучага універсітэта, а на другі запросили вядомых людей з такой вельмі ўплывовай, вельмі дынамічнай сферы, з медыасферы. Гэта ўжо трэцяя лекцыя ў гэтым нашым другім сезоне, і сёння мы будзем мець магчымасць паслухаць і падыскутаваць з вядомым беларускім журналістам, который, на жаль, не так часта бывае ў Менску, таму гэта асабліва прыемна, што мы сёння маем гэту магчымасць. Андрэем Пачобутам. Лекцыя будзе пра адну з самых, напэўна, галоўных і такіх вярэзачых тэмаў нашай рэальнасці. Ужо год мы жывем у міры, які, калі глядзець звонку, неяк раптоўна змяніўся з пачаткам крызісу на Ўкраіне. І зараз мы жывем у сітуацыі, якая вельмі странная, мае вельмі шмат вызоваў для нас усіх. І адзін з чыннікаў, ці адзін з такіх працэсаў, які таксама спрычыніўся да гэтай сітуацыі, гэта ініцыятыва Еўрапейскага Саюза, ініцыятыва ўсходняга партнерства. І сёння Андрэй Пачобут нам распавядзе нейкі свой погляд на тое, як гэта ініцыятыва паўплывала на нашу сітуацыю, у якім міры мы зараз жывем, і, магчыма, якія перспектывы нас чакаюць у будучым. То бок, назва лекцыі «Тэрыторыя супрацьстаяння краін усходняга партнерства паміж рускім мірам і еўраінтэграцыяй». І я з задавальненнем перадаю слово Андрэю для таго, каб ён распавёў свой погляд на гэтыя рэчы. Потым пасля лекцыі мы будзем, як заўсёды, маць магчымасць падыскутаваць, выказацца, абмеркаваць тое, што лектар нам предложыць. Вельмі прыемна вас усіх бачыць. Прыемна, дзякуй за запрашэнне. Калі была агучана тэма «Галоўнае пытанне», што я лічу галоўным пытаннем, адна з версій, якая прыйшла мне у галаву, гэта было якраз свет пасля канфлікта на Ўкраіне. Які ўплыў на наш рэгіён, на нашу краіну, але таксама на суседнія краіны, на постсавецкі абшар аказаў гэты канфлікт. Адметнасць сітуацыі перш за ўсё ў тым, што упершыню з часоў Другой сусветнай вайны у Еўропе адна дзяржава долучила до сябе тэрыторыю іншай дзяржавы і выкарыстала пры гэтым збройныя сілы. І менавіта гэты кантэкст, гэта пытанне, яно так вельмі моцна ускалыхнула, я думаю, што мы можам сказаць свет нават. Мы можам сказаць свет, не толькі наш рэгіён. На працягу апошніх месяцаў у розных краінах людзі задаваліся, журналісты, палітыкі, прадстаўнікі генеральных штабоў таксама, задаваліся такім пытаннем, а што ж будзе далей, якія будуць наступныя цэлі Расіі, якія дзеянні будуць развівацца, як сітуацыя будзе развівацца далей на постсавецкім абшары і што гэта значыць для цэлага света. Калі я рыхтаваўся да лекцыі, я адмыслова павыпісваў сабе такія цытаты з рознай еўрапейскай прэсы дзеля таго, каб адчуць, як востра ставіцца гэта пытанне. Напрыклад, латышская газета «Латвиас Авис» 20 листопада. И она отвечает: наступная цель Путина Латвия. Теперь балтийские краины могут не бояться спробы России дестабилизовать их внутреннюю ситуацию. Москва спочатку будет разбираться с Украиной, але далей все будет залежать от того, теперь может Путин
на Украине, ці буде там затриманий. 24 сакавіка німецька ДВ пише: «Пасля падзення на Украине мы разумеем, что Еўразвяз повинен як мага хутчэй подписать с Молдовой пагадненне об ассоциации у ближайшие тыдні. Мы повинны опередить Путина, и он повинен ведать, что не сможет зрабіць с Молдовой то же самое, что он зрабіў Украине». 16 красавіка польская газета «Жечпаспольта». Белорусский президент боится, что после атаки на Украину ягоная краина будет наступным целям России. 22 красавіка международное агентство Bloomberg. Можно с упевненістю сказать, что Россия, яка, здається, має намір проглянути всю Украину, має певні плани і на Молдову. 20 сакавіка французская газета «Либерасьон». Долучивши до России Крым, Владимир Путин добився одразу некількох метрів. Йому вдалося заховати для своєї країни вихід до теплих морів, спинити натовські інтриги і відпомститися Косово. Але його головна мета – вертання до межів СССР. Британський економіст, свіжий зовсім артикул 6 снежня, він обіцяє, що Грузія – це наступна цель Путіна після України. Ось. І події на Україні вони не тільки сколихнули громадську думку, не тільки наполохали сусідні країни, вони мали абсолютно конкретний політичний виник. Ось. Ну, всі ми живемо у просторі, яка, якби, де домінують російські СМІ, тому там достатньо часто казали про рост рейтинга, рост підтримки російцями Владимира Путіна, дякуючи його этой політиці на Україні. Ось, але разом з тим, наприклад, у США равнолегло відбувався спад підтримки Барака Обами. Ось. І причина так само, тому що американські експерти тлумачать, що його політика у дочиненні до цього кризису, між іншим до цього кризису, так само, наприклад, до кризису у Сирії, і вона оцінюється як політика слабая, як політика, яка не відповідає тому статусу, який має Америка у світі, і тому його популярність падає. І це буде мати свій виник на найближчих виборах у США, де вельми вероятно, що до влади прийде зовсім інша партія, значить, республіканці. Таким чином, ось цей конфлікт, який принес таку вельми моцну напругу у регіоні, ось цей конфлікт, він якби стався, на мой погляд, головною подією 2014 року і подією, яка фактично буде впливати на льос, перш за все, звісно, нашого регіону, але так само на ситуацію у світі у ближайші роки. Тому, перше питання, яке постає, яким чином ситуація дійшла ось до такої, що зміняються межі в Європі, що відбувається військовий конфлікт. Я думаю, що ніхто з серйозних експертів, мені відомих, принаймні, не прогнозував, що Росія і Україна будуть вести поміж собою, фактично можна сказати, війну, хоч як називається гібридна війна. Ось. Гэта стало нечаканностью для света, это здивило свет. Але что сталося причиной ось такой гвалтовной реакции России? У 2009 году у Празе была урочисто подписана программа Еврозвязовская «Усходнее партнерство». Эта программа, она уникальна тем, что она является первой такой спробой створить концептуальную политику в дочинении до постсоветского обшару, до країнаў, які межують з Єврозв'язом або мають амбіції активно супрацовничать, наближаться до Єврозв'язу. Эта программа, она тычется Республики Беларусь, нашей країни,
яно тычыцца Украины, Молдовы, Грузии, Армении и Азербайджана. Вось гэтыя 6, яна скіравана да гэтых 6 краін. Нейкіх рэвалюцыйных прапановаў там няма ў гэтай праграме. І яе ад самага пачатку крытыкавалі у Еўразвязе як такую малазначную праграму. Вось. Што яна прапануе? Перш за ўсё, гэта магчымасць лібералізацыі візавага рэжыма для краінаў усходняга партнёрства. Напрыклад, Молдова сёння, грамадзяне Молдовы сёння могуць ездзіць у Еўразвяз без візаў на падставе таго, што яны маюць свой нацыянальны пашпарт. Это ёсць падстава для таго, каб заехаць у Еўразвяз. Гэта вынік таго, што краіна падпісала пагадненне об асацыяцыі з Еўразвязам. І вось такі крок зрабіў Еўразвяз для Молдовы. Вось, гэта тое, што найбольш эмацыянальна ў гэтай праграме, тое, што найбольш такое звычайнага чалавека датычыцца. Вось, акрамя гэтага прадугледжана магчымасць утварэння сферы вольнага гандлю, гэта значыць знесенне абмежаванняў на гандаль для гэтай краіны, фактычна адкрыццё еўрапейскага рынка. Вось падпісанне дамовы аб асацыяцыі, якая прадугледжвае набліжэнне гэтай краіны да еўрапейскіх стандартаў. Вось таксама магчымасць рэалізацыі супольных праектаў. Напрыклад, у галіне рэфармавання сістэмы правасуддзя, юстыцыі, барацьбы з карупцыяй, аховы межаў і гэтак далей. Магчымасць экспертскай дапамогі з боку Еўразвяза і так далей. Калі вы гэта чуеце, вы ж не адчуваеце нейкай такой пагрозы ад гэтых прапаноў. Нічога страшнага ў гэтых прапановах па сутнасці няма. Але у Расіі вось гэтую праграму ад самага пачатку успрынялі дастаткова варожа. Першая такая афіцыйная рэакцыя на яе был падчас адной з прэс-канферэнцый прэзідэнт Медведзеў сказаў нешта падобнае, што партнёрства гэта заўсёды добра, але тут мы назіраем нейкую спробу антырасійскі саюз зрабіць. Чаму Расіі не спадабалася ўсходняе партнерства? Мне падаецца, што першая такая прычына гэта адносіны Расіі да постсавецкага абшару. Значыцца, ёсць такі тэрмін у Расіі бліжняе зарубежжа. І на працягу апошніх 5-6 год, таксама раней, але на працягу апошніх 5-6 год, гэта бліжняе зарубежжа, яно стала нейкім такім адбудова ўплываў, развіццё ўплыву Расіі на гэтым абшары, яно стало такім нейкім стратэгічнай мэтай для Расіі. Вы, видать, ведаете, что президент России Владимир Путин неяк назвал распад СССР величайшей трагедией. И натурально, что коли распад СССР это трагедия, то тое, что спрыяе у нейкай форме его аднаўленню, то гэта ёсць з'ява пазітыўная. У такіх умовах еўразвязаўская палітыка, якая дэкларуе наближение, по своей мэтай наближение гэтых краінаў да Еўразвяза, што значыць для России абмежаванне яе уплываў у гэтых краінах альбо нейкая альтэрнатыва для яе ўплываў. Гэта выклікала такую нервовую рэакцыю. Але я абсолютно перакананы, што калі на Захадзе ведалі, што у выніку увядзення гэтай праграмы адбудзецца такі збройны канфлікт, і што адносіны з Расіяй так вельмі моцна сапсуюцца, я думаю, што не ўвялі бы ўсходняе
усходнее партнерство. Але улічваючи те, що це абсолютно один з таких польських політиків під час дебату сказав, беззубая програма, ось, ніхто, звісно, не розлічував те, що буде ось менавіта така реакція. И, значит, таким важным кроком в реализации усходнего партнерства сталося подписание домов об ассоциации. И менавіта ось гэты крок, он выкликал, ну, по-перше, само заявление этой программы, оно активизовало политику России на постсоветском обшаре. 2 годы после Праги Владимир Путин ответил тем, что метой его политики, фактично метой его 3-й каденции является створение Евразийского союза. Это было обвещено на сторонках газеты «Известия». После там был артикул Александра Лукашенко, Нурсултана Назарбаева, так на сторонках «Известия» президенты подискутовали, и у виніку повстав Євразійський Союз. Я собі виписав одне слово цитату з артикула Владимира Путина. Переконаний, створення Євразійського Союзу, ефективна інтеграція – це той шлях, який дозволить його удільникам заняться достойное место у складанном свете 21 столетия. Только разом наши країни здольні ввести у лік лідерів глобального росту і цивілізаційного прогресу, домогтися успіху і розвитку. Фактично мети Євразійського Союзу, я бачу, вони нечим сходні з метами усходнього партнерства, тому що розмова йде про розквіт, прогрес, модернізацію і так далі. Але у виніку цієї ситуації того, що постсоветські країни опинилися території, де конкурують між собою 2 інтеграційні проєкти. І коли країни усходнего партнерства почали рихтоваться уже до подписания домовы об ассоциации, Россия вельми активизовала свой тиск. Вельми легко удалось переконать Армению тем, что европейская интеграция это добра, але не варто этим заниматься. Для этого достаточно было ответить тем, что цены на газ пойдут в гору, а ее противник, Азербайджан, будет отримовывать российскую зброю. Разом з тим Армения, цены на российскую зброю для Армении так само будут повеличены. Гэта хапіла для того, как президент Армении отмовился от подписания погоднения у Вильне. Это уже тогда выкликало такую достаточно шоковую реакцию серед європейських політиків, які відказані були за реалізацію усходнього партнерства. Потому что, так само я кажу, что они выведали, что России это не сподобается, але то, что такое активное супроводжение не будет, и они не чекали. Потлумачить ситуацию, чему там, эти погрозы оказались такими действиями, треба просто памятать, что Армения и Азербайджан, они по-перше, они не мають межі, они мають лінію фронту. І на протягу опошніх 20 років формально вони знаходяться у стані війни. І фактично ось на этой лінії фронту раз на некий час відбуваються сутикнення, гинуть військовці з обох боків. Причиною этого з'являється ситуация в Нагорном Карабахе. У 80-х годах на этой территории, яка
у большасці сваёй, дзе ў большасці сваёй жылі армяне, але яна тэрытарыяльна належала Азербайджану. Вось калі пачалася перабудова, пачаліся дэмакратычныя рухі, армяне з Нагорнага Карабаха пачалі патрабаваць далучэння да Арменіі. Натуральна, Азербайджану гэта не падабалася. З палітычнага канфлікт хутка стаў вайсковым. І Арменія, нягледзячы на тое, што там яна колькасна меншая, там прыкладна у 3 разы больш насельніцтва Азербайджана. Яна здолела тады фактычна перамагчы і захаваць, далучыць да сябе Нагорны Карабах, а таксама яшчэ 6 раёнаў Азербайджана, якія былі, дзе жылі ўжо не армяне, а азербайджанцы. І гэты канфлікт не вырашаны, ён цягнецца па сённяшні дзень, і ў любы момант фактычна ён можа стацца паўнавартаснай нармальнай такой вайной. І цяпер расклад сіл ён вельмі іншы, чым у пачатку 90-х. Гэта звязана перш за ўсё з тым, што Азербайджан дастаткова багатая краіна цяпер, якая мае свае энерганосбіты. Можна сказаць так, што бюджэт Арменіі увесь, ён равняецца вайсковаму бюджэту Азербайджана. І такія прапорцыі. І таму Арменія вельмі такім істотным аргументам для Арменіі з'яўляецца падтрымка ёй тое, што яе падтрымлівае Расія. І калі Расія пазбавіла бы Арменію сваёй падтрымкі, можна прагназаваць з пэўнасцю на 90%, што Азербайджан распачаў бы вайну за Горны Карабах. І такая непрыкрытая пагроза у бок Арменіі, она аказалася абсалютна дастаткова. І наступным таким месцам, дзе Расія рабіла спробы заблакаваць падпісанне дамовы аб асацыяцыі з Еўраз'язам, былі Украіна і Молдова. На Украіне дастаткова вядома, што адбывалася, значыцца, ўсё ж такі удалося пераканаць Віктора Януковича, каб ён не падпісваў гэтую дамову. Гэта ўжо каментавалі як такую вялікую перамогу Расіі. Увечар, калі там не падпісаў Віктор Янукович гэтую дамову, у Фейсбуку появіўся пост вядомага журналіста з украінскай правды Мустафы Наіма, які заклікаў выйсці людзей на плошчу. З гэтага пачаўся вся эта гісторыя з Майданом, яго на пачатку называлі Еўрамайдан. І тут таксама дастаткова хутка уцягнуліся ў гэты канфлікт Захад і Расія. З аднаго боку Захад солідарызаваўся, падтрымліваў тых, хто быў на Майдане, з другого боку Расія падтрымлівала ўладу. Ситуація была, нягледзячы на ўсе эксцэсы, дастаткова прагназавальная і нармальная. Але калі перамог Майдан, Расія аказалася гатова правіць у Крым сваіх зеленых чалавечкаў. І такім чынам сітуацыя выйшла на зусім іншы ўзровень. Рэакцыя краінаў, якія былі суседзямі, краіна ўсходняга партнерства, на гэтыя падзеі яна была дастаткова блізкая да шоку. Таму што усе здавалі сабе справу, асабліва Грузія, Молдова, в якіх такія самыя канфлікты былі, што пагроза того, што яны апынуцца ў цэнтры вайсковага канфлікта, дастаткова вялікая. Але страх, гэтая сітуацыя, она выклікала не толькі ў краінах, якія імкнуліся да еўраінтэграцыі. Напрыклад, першай рэакцыяй прэзідэнта
Казахстана, ось на гэта публічна, была заява аб тым, што трэба развіваць сваё войска. І гэта былі словы чалавека, які вельмі блізка, які лічыцца вельмі блізкім саюзнікам Расіі. Ну, так само і Александра Лукашенка, напэўна, няма патрэбы гаварыць, таму што розныя яго выказванні на гэтую тэму, яны былі дастаткова шырока растыражаваны. Так што мы бачым, што вось гэтыя падзеі, яны як бы, ну, скалыхнулі свет. Увогуле, калі казаць вось пра канкурэнцыйную мадэль інтэграцыі, еўразійскую інтэграцыю, то як бы, ну, заўсёды варта памятаць, што першым чалавекам, які запрапанаваў стварыць Еўразійскі саюз, вось гэта быў Нурсултан Назарбаев. У 1994 годзе, у сакавіку, ён выступаў з адкрытай лекцыяй у Маскоўскім дзяржаўным універсітэце імя Ломоносова. І падчас гэтай лекцыі ён упершыню агучыў такую ідэю, што СНГ як бы створана, гэта добра, што яно створана, але яно як бы такое мёртвае. Нам патрэбны больш шчыльны саюз. Вось ён тады агучыў такую прапанову: давайте створім Еўразійскі саюз дзяржаваў, які будзе як бы наступным крокам у інтэграцыі нашай. Вось што разам, ну, прыкладна вельмі блізка да того, што Путін у 2011 годзе ў газеце «Известия» пісаў. Акрамя таго, акрамя вось гэтага публічнага выступлення яго, 3 месяцы пасля гэтага ён прэзідэнта Казахстана у краіне СНД быў такі праект стварэння еўразійскага звяза, Еўразійскага саюза дзяржаваў быў накіраваны, але ніякай цікавасці ён не выклікаў. Ні ў Расіі, тады Борис Ельцин быў прэзідэнтам, ні ў Беларусі, которая якраз прэзідэнцкія выбары Александра Лукашенка і так далей, ні ў іншых краінах, якія жылі як бы абсалютна сваім жыццём. Гэтая як бы ідэя нечаканая на выстреліла ў 2011 годзе. Чаму ну і тут важна звярнуць увагу, што спачатку была прапанова, значит, усходняе партнёрства, прапанова Еўразвяза аб як бы наближении постсоветских краинов до Еўразвяза. И 2 годы позднее з'яўляецца прапанова Владимира Путина об стварэнні Еўразійскага саюза. По сутнасці можно смело сказать, что Еўразійскі звяз, Еўразійскі саюз, это спроба нейкага такого отказа на выклики для России, якім сталася гэтая праграма. И менавіта таму такой дастаткова важнай для России у іміджавым плане сталася гэтае пытанне еўраінтэграцыі. Але толькі прэстыжам тут не патлумачыш таго, што сталася. Мне ўсё ж таки падаецца, што небяспека, ну, что такое створана еўразійская інтэграцыя, Еўразійскі саюз. Гэта саюз краінаў, дзе, ну, фактычна незменная ўлада. Ну, Нурсултан Назарбаев — гэта яшчэ кадр, якога у свой час паставіў першым сакратаром кампартыі казахскай Горбачёв. Гэта чалавек, які з 89-го года незменно кіруе Казахстаном. Перажыў, як бачыце, распад Советского Союза, і по сённяшні дзень кіруе, нікуды не збіраецца. Ну, Александр Лукашенко уже 21 год кіруе, так само никуда не збіраецца. И Владимир Путин — это третий его президентский срок. И натурально, что тыя вартасці, на якіх пабудаваны Еўразвяз, тыя вартасці, якія мела
якби рекламувати, міло переконувати еліти постсовєтських країн, до яких програма «Усходнє партнерство», гэтыя вартасці яны суперечаць тым, на чым пабудаваны Еўразійскі Саюз. Вось. І гэты канфлікт каштоўнасцяў, ён вельмі істотны для разумення вось гэтай сітуацыі. Умовно кажучи, події на Майдані, вони розглядалися фактично во всіх країнах регіону, де є проблеми з демократією, як певного кшталту погрози. Ну, ми пам'ятаємо, як так звана арабська весна була, коли революція в одній країні, і вона перекидувалася на інші країни, і шляхом доміно там билися такі зміни, яких так само ніхто у світі не чекав. Тому некие такие моцные громадские процессы на территории некой постсоветской Украины, они завжди викликають реакцію. Тому, на мой погляд, одной из головних причин ось такої, якби, такої реакції Росії на те, що відбулося на Україні, було почуття погрози. Коли б ось події на Майдані, вони не викликали за собою анексії Криму і війни, вони все ж таки були б інакше сприймалися у громадській думці в Росії на постсовєтському обшарі. Вони були б прикладом того, як у складаній ситуації, у складаній конфлікті громадство може домогтися влади. Того, як його інтереси були заховані. Как влада робила то, що хоче, а громадство, інакше громадство зміняє. Ось такий приклад для країн, де проблеми з демократією, де неизменяемая влада, це небезпечний приклад. Ось. І покарання України, воно вельми важливе вже з пункту гледження внутрішньої політики Росії. Ось. І мені подається, що менавіта ось цей внутрішньополітичний контекст, він самий головний у гэтым разуменні причинам, які стоять за використанням войска всього України. Ось. І гэтая ситуація, яна наполохала вельмі моцна Захад. Коли казаць про будучыню конкуренційних проєктів, нібито на Україні можна сказати, що ціною великих проблем, трагедій і так далі вдалося Україну скерувати. Україна сьогодні обіцяє, що вона хоче бути сябром Євросоюзу. Не глядячи на таку ось перемогу, на Заході абсолютно не, коли ми кажемо про керівництво Єврозв'язу, сьогоднішнє воно абсолютно не відчуває себе переможцем. Для ЄС эта ситуация вельми великая проблема. А предметой, такой доброй предметой из этого является такой факт, отбылись выборы, изменилась Еврокомиссия, и кто становится Еврокомиссаром. Например, за замежную политику, политику безпеки, отказывая господарина Федерика Могерини. Это итальянский політик. Італія, країна, яка має, мало може італійський, з лівоцентристської партії. Коли Італія, це така країна, яка лічиться, умовно кажучи, країна, яка спробує зрозуміти Путіна. Ось в цій ситуації, коли такий політик становиться відказним за заміжну політику, це вже сигнал певний. Коли новообраний фактично міністр заміжних справ Єврозв'язу першими своїми заявами я не кажу про те, що вельми важно розуміти Росію, вельми важно, щоб Росія не відчувала, що ми хочемо її ослабити, вельми важно дати зрозуміти Росії, що вона сусвітний гулець і так далі, а Україна, її євроамбіції повинні обмежуватися виконанням
пагаднення аб асацыяцыі, вось, а не сяброўства з еўразвязам. Калі новы кіраўнік Еврокомиссии отвечает тем, что еврозвяз в ближайшим часом не будет пошираться, то это однозначный сигнал. И у вынику этого конфликта эта умовно, скажем, евроинтеграция в этом регионе, проект евроинтеграции, хоть скажем так само, что он не был продекларован метой усходнього партнерства, але ось цей проєкт усходнього партнерства і як для частки еліт гэтых країнаў мара аб тым, што іх краіны далучацца да еўразвяза калісьці, ён абсолютно не выглядае ружова цяпер. Канфлікт ва ўкраіне, гэты праект вельмі аслабіў. Тое, што бачна цяпер, тое, што адбываецца цяпер у гэтым усходнім партнерстве, гэта такая ставка на падтрымку такіх тэхналагічных праектаў. Гэта значыць, гэтыя вартасці, умоўна кажучы, дэмакратычныя, якія былі прадэклараваны мэтай усходняга партнерства, гэта значыць поширение демократии, переконание краинам, что демократия это добрая, рынковая экономика, и так далее. Гэтыя такие, умовно кажучи, прометейские накірунак, он сыходит абсолютно на дальший план. Он уже не является голодным, про его стараются меньше сказать, и он выходит на дальший, значит, он перестает быть таким істотним. Гэта уплыв конфликта на гэты проект. З іншого боку, так само подобный уплыв гэты конфликт оказал и на евразийскую интеграцию. Только причина тут трохи іншая. Вось такая рішуче діяння Кремля, рішуче діяння Росії, вони виразно наполохали сусідів. Наполохали нават Казахстан и нават Республику Беларусь. И это одна причина. В Казахстане уже давно вельми акценты робятся на национальную отметность свою. У Беларуси апошнім часам так само можна назіраць, про гэта дастаткова шмат у незалежных СМІ. Пішуцца вось такія сігналы, якія гавораць аб тым, што Александр Лукашенко адчуў патрэбу, перефразуючи Кучму, який свою книгу назвал, что Украина не Россия, так что Беларусь не Россия. То есть чим переконував не так давно Лукашенко на час пресс-конференции российских журналистов, когда сказал, что нам потребна все ж таки некая такая отметная война, великая Отчина это добра, але это яна у всех есть, и нам потребна своя некая идея, але что это за идея, мы сам не ведаем. И другие важная причина, чому эта евразийская интеграция так само будет тормозиться, это экономичная ситуация России. Одним из важных таких моментов, причинов, які робили евразийскую интеграцию приватной для сусідів, это были экономичные причины для Беларуси, для Казахстана, для Армении так само, и для інших країн, які, наприклад, для Киргизстана. Перш за все, важною з'являється економічна складова Євразійського господарчого союзу, як правильно називається. І ситуація, коли економіка Росії починає обвалюватися, коли Россия не мае столькі сродкаў фінансавых для падтрымкі гэтай еўразійскай інтэграцыі, яны таксама будуць спрыяць таму, каб гэты праект еўразійскі, ён вельмі моцна
запавольваюцца. Тое, што сёння назіраецца на беларуска-расійскай мяжы, вось гэта адна з яго, адна з прыкметаў вось гэтай з'явы. Я маю на ўвазе вось тыя праблемы, фактычнае вяртанне мяжы. Калі раней ніякага вольнага контроля там не было. Такім чынам мы бачым вось, што абодва гэтыя праекты, яны як бы з такой падзеі на Ўкраіне іх абодва гэтыя праекты вельмі моцна аслабілі. Разам з тым, калі мы чуем заявы российского кіраўніцтва, абсолютно не бачна, што Россия готова адмовіцца ад еўразійскай інтэграцыі. І адмовіцца ад асаблівай ролі у жыцці постсавецкіх краін. Тут як бы такая дастаткова, ўжо як бы вяртаючыся на наш беларускі абшар, уже такая дастаткова складаная ситуация. Потому что Россия от 2011 года у медийной сфере она вела, разгортала такую интеграционную, антиевропейскую, можно сказать, такую кампанию. Она уже сейчас как бы присутничала у российских СМИ. Первое это представление Европы як некая Содома и Гоморра. Один из наибольших популярных тем пропаганды. Это Европа, европедерасты и так далее. То есть все на таким узроўні. И вот эта пропагандистская кампания, якая велась, она билась у постсоветских краинах, где по-ранейшему российские СМИ доминуют. Практично во всех краинах усходнего партнерства популярность европейской интеграции она зменшається. З іншого боку з'явився такий, особливо після Криму, такий моцний проросійський тренд у громадствах. Наприклад, у Молдові, яка підписала погодження асоціації з Єврозв'язом, де керує проєвропейська коаліція, найбільш популярним заміжним політиком з'являється Владимир Путін. Йому довіряють 47% громадян. А российским СМИ доверяют 60%. И такая ситуация, она характерная для постсоветских краин. Это медийный угол. Она характерна так само и для Беларуси. И у ситуации, коли Россия має некие интеграционные такие проекты, які она готова просовывать с допомогой зеленых человечков, як показала Украина, то она, конечно, выкликает такую, у громадстве ведь, может, в Беларуси меньше или больше, сярод элитов такое, можно сказать, страх. И, что мы бачим? Мы бачим, что Великая Россия з інструментом у вигляді медії, які тут популярні, і маленька Беларусь, де есть особливості національної свідомості, де достатково часто на російську зборну кажуть наша зборна. Ситуація виглядає так, вельми небезпечно. Навіть доводилося мне чуть такі песимістичні прогнози, що коли Росія захоче, то
будуть як з Кримом. Ось. І я би не був так переконаний, що менавіта так ось все легко пойде. Для того, как подтвердить свое публичное, я просто вам расповеду про події апошніх месяцев в Молдавии. Республика Молдова 3,5 мільйони жихарів. Одна з бідніших країн Європи офіційно. Так само сябра Усходнього партнерства, країна, яка підписала у відрізненні від України 28 листопада 2015 року у Вільні Молдова підписала погодження об асоціації з Єврозв'язом. Это одразу викликало такую нервовую реакцию России. Тут вельми такая люстральная ситуация. Короче, у Києві Євромайдан починається, а у Кишиневі протести супроть Європи. Шматтисячна акція. І як відомо сьогодні, ось ця шматтисячна російська акція, вона повинна була стати так само таким антимайданом. Але на то, як оккупувати центр Кишинева і перетворити його в такий антимайдан, не погодився лідер опозиції тамошньої комуністичної партії, був президент Владимир Воронін. І він спинив ці протести. Це був одноразовий протест. А сьогодні вже відомо, що це не повинен був бути одноразовий протест, це повинен був бути початок кампанії, яка на Україні одно бунтує, у Молдавії другое. Короче, исходное партнерство означает, что будут бунтовать по любому поводу. Незалежно подписываешься, ты не подписываешь. Значит, коммунистическая партия, которая наибольшим впливала на той момент оппозиционная сила, она не захотела, и коммунизм не захотела дестабилизовать ситуацию в Украине. И для Воронина, для коммунистов это имело прикрытое наступство. И они перестали быть партнерами России. Воронин сник з российских СМИ, а коммунисты перестали з'являться в российских СМИ, коли некие акции, то з'явились новые фавориты у России. Наступним таким вельми моцним кроком у Молдові було обвещення референдума у Гагаузии. Гагаузия – это на поўдні автономная республика у Молдове, невеликая. И она традиційно там пророссийский электорат, это, перш за все, невеликие местечки, вёски, бедные люди, які ездят на заробки в Россию, відчувають свою совість з Росії. І эта Гагаузия при підтримці Росії, вона обвіщає тим, що вона буде проводити референдум. На референдум виноситься питання, чи повинна Молдова долучатися до Єврозв'язу, чи повинна вона долучатися до Митного союзу. Причому референдум проводиться учасниці Молдови, а на питання тичиться усієї країни. Натурально, Центральная выборчая комиссия не дозволяє легально провести этот референдум, але, не глядячи на це, місцеві влади проводять його. Що цікаво, фінансує референдум нехто Ренато Усатий, бізнесмен з Росії. Його подвойне громадянство, мільйонер, який зробив кар'єру в Росії, з'явився в Молдові. Прозвище ще буде з'являтися, я їм акцентую. Все это, я подкресливаю, відбувається абсолютно равнолегло з подіями на Україні. Референдум відбувається 2 лютого. На ним 98% удельників голосують за те, що Молдова повинна долучитися до Митного союзу, а у випадку, коли Молдова стратить свою суверенність, Гагаузия повинна стати незалежною країною. А російські СМИ пишуть прямо, що коли Молдова буде
працягваць ісці ў Европу, это будзе азначаць, што краіна распадзецца на часткі. У Молдовы ўжо ёсць такі прыклад, Прыднястров'е, частка тэрыторыі, якая аддзеленая, вось цяпер аддзеліцца Гагаузія, і краіна разваліцца на часткі. Вось. Ситуацию, в якой апынулася кіраўніцтва Молдовы, дастаткова складаная. Тому что уплыв расійскіх СМІ вельмі моцны. Настрой у грамадстве, яны в большасці все ж таки схіляюцца да мытнага саюза. Ну і на додаток яшчэ сепаратызм. Акрамя таго, недзе у сакавіку, красавіку, і ў маі уже дакладна, у кіраўніцтве гэтых сепаратыстычных рухаў на Украіне з'яўляецца цэлая група людзей з Молдавіі, з Молдовы, з Прыднястров'я. Так, напрыклад, віцэ-прэм'ера ДНР, які адпавядае за сілавы блок, в той час быў нехта Анчуфеев Віктор. І гэта чалавек, які на працягу 15, здаецца, год быў кіраўніком МГБ Прыднястров'я. Прыднястров'е гэта непрызнаная, адарваная ад Молдавіі частка краіны, якая фактычна з'яўляецца незалежнай дзяржавай. Кішынёў там не кантралюе сітуацыю. Яна падтрымліваецца Расіяй. І вось гэты чалавек, ён з'яўляецца спачатку ў Крыме, пасля у Донецку. Разам з ім прыязджае група каля 30 спецыялістаў, якія у 90-е гады раскалывалі Молдавію. І гэтыя людзі дастаткова так актыўна пачынаюць ствараць там сілавыя структуры. Больш таго, у прыднястроўскіх СМІ з'яўляецца такі ліст для такіх людзей, аб тым, што мы цяпер змагаемся з амерыканскім імперыялізмам в Украіне, але мы памятаем адкуль мы гатовыя, калі наша дапамога спатрэбіцца, мы гатовы дапамагаць радзіме. Адначасова вялікая колькасць маладых людзей па дадзеным службы інфармацыі і бяспекі, быў адмысловы такі прэс-рэліз молдавскіх спецслужбаў, каля 500 маладых людзей з Гагаузіі праходзяць падрыхтоўку вайсковую у лагерях, дзе рыхтуюцца якраз людзі, якія едуць на Украіну. Больш за тое, частка людзей з Гагаузіі удзельнічае у баявых дзеяннях на баку сепаратыстаў в Украіне. Усё гэта сведчыць пра тое, што сепаратыстычны сцэнарый, які фактычна адкрыта абвешчаны у расійскіх СМІ, ён реалізуецца. Молдавскія спецслужбы, молдавскія ўлады вырашылі ўсё ж такі, калі ва Ўкраіне у часы Януковіча усе гэтыя ДНРаўскія флагі з'яўляліся недаўно на Донеччине, і розныя там групы спартова-патрыятычныя дзейнічалі, у лагерях тренироваліся і так далей. То у гэтым выпадку дастаткова жорстка пачалі рэагаваць. Гэта значыць, пачалі вылавліваць людзей, якія прайшлі падрыхтоўку на тэрыторыі Расіі, пред'являць абвінавачванні, шукаць, спрабаваць атрымаць расійскіх інструктараў, якія ў гэтым удзельнічаюць. І тут, конечно, трэба прызнаць, што сітуацыя ва Ўкраіне, яна паўплывала. Перш за ўсё, Захад вельмі актыўна кінуўся падтрымліваць Молдавію. Калі б не падтрымка Захада, я думаю, што шансы на реалізацыю такого сцэнарыя ў Молдове, яны былі бы значна большыя. Але такія дзеянні спецслужбаў, арышты, якія былі праведзены, яны гэты сцэнар
радикальні такі, їм вдалося заблаговатися. Караці, ось, коли ще у травні СМИ задавалися питанням заходнім, New Times, в тим, що ось, хутка з'явиться у Молдові зелені чоловічки, і що гэта краіна, яна падзеліць лёс Крыму, тады, магчыма, вы памятаеце, вось гэтыя шэраг аналітыкаў казаў пра тое, што мэта Пуціна гэта вось, Новороссія, гэта таксама Адэса, а Адэса таксама мяжуе, Адэская вобласць мяжуе з Гагаузіяй, вось гэта цэлы Прыднястров'е, вось гэта цэлы кавалак, што Новороссія фактычна гэта вось увесь гэты уся гэта тэрыторыя, такі вельмі сур'ёзны кавалак зямлі. Вось, то гэты сцэнарый все ж таки такімі адважнымі дзеяннямі удалося як бы затрымаць. Там былі вельмі такія, медыяльна цікавыя падзеі, тому што нехта віцэ-прэм'ер России прилетая у Приднестровье, ему там передают, не помню, для 200 тысяч, я маю на увазі Дмитрия Рогозина. Дмитрий Рогозин, приезжая в Приднестровье, ему дают там 200 тысяч подписал Жихарова Приднестровья за то, как долучили Приднестровье до России. Вот, и он героится, потому что злучение поветренное Новгород Кишинев, он героится в Кишинев, и молдавские мытники, они проводят перегруз в самолете вице-премьера Российской Федерации и забирают все эти подписи. Вот. И, не глядя на то, что, вы же видите, как Россия реагирует на такие речи, ось у Дмитрия Рогозина, який там, коли ви пам'ятаєте, коли Славянськ там стояв, він писав, що поміняв би всі свої посади на окоп под Луганском, ось, но тут він дав подписи без боя. Коротше, ось такі рішучі дії, вони якби принесли свой ефект. Ось. И их пик был самый перед выборами, когда на 4 дні перед выборами были проведены шерах перетрусов, в них была знайдена оружие, материалы выбуховые, планы урадовых будинков, и были затриманы люди, які на думку молдавського фонду, вони повинні були координувати такі післявиборчі протести. Партія бізнесмена, про которого я узгадував, Рената Усатова, вона була знята з виборів, тому що у суді було доведено, що частка фінансування, яка пройшла на виборчу кампанію, вона походила за межі, що з'являється порушенням молдавского законодавства. И коли 30 листопада відбувся у Молдові день X, на який вельми розлічили Росію, потому что пляны были такие, что пророссийские силы возьмут большесть на выборах. Особисто в этой молдавской передвыборчей кампании поудзельничал Владимир Путин, який прийняв лідера партії соціалістів, тобто такий новий союзник Москви, тому що комуністи дрянні не захотіли там дестабілізувати країну. Ось був знайдений новий союзник партії соціалістів. Ось цей лідер Ігор Додон зустрівся з Путіним, були зроблені фотоздимки, і вся Молдавія перед виборами була залеплена плакатами, де ось лідер соціалістів разом з Путіним. І він, справді, партія набрала сама більше у Молдавії. Але
праєвропейські партії вони заховали більшість. І фактично план Росії потерпел ось таку поразу. Да? Молдова вона значно менша, ніж Україна, а вона знаходиться у тяні України і того, що відбувається на Україні, але це вельми важна подія. Як оказалося, використовуючи підтримку Заходу, тому що у Кишиневі, коли Путін підтримував один блок, то, зрозуміло, Захід підтримував другий блок, і у Кишиневі були практично усі найбільш значні європейські політики, так само віце-президент США з візитом, як підтримати про європейську коаліцію. І оказалося, що не обов'язково сьогодні у постсоветской краине, когда Россия зображует все свои сроки, зеленых человечков, не обов'язково уряд повинен понести поразу. Ось. І це такий оптимістичний сигнал, не тільки для Молдови, а так само для любої країни, які доводять, що коли все ж таки рішуче супротстоять погрозам, коли операція, коли Захід фактично буде підтримуватися, то шанси на заховання своєї незалежності, шанси на самостійний вибір шляху свого розвиття, вони абсолютно є. У сувязі з цим є таке питання, що повинна робити така країна, скажімо, як Білорусь, у постсоветська країна, яка знаходиться поміж цими двома інтеграційними проєктами, коли вона відчуває, що вона повинна робити, коли вона відчуває погрозу. Ось. Ну і відказів вельми шмат, вельми різні. Мені здається, що коли ми розмовляємо про Республіку Білорусь, про нашу країну, то таким найбільш важливим є підтримка національної свідомості. Коли на російську збірну, неважно по хокею, типа футбол, типа і по часті інших люди кажуть наша, то це вельми близько до такой ситуации, когда чуешь от человека, что, что добро получится до России, там, заробки вышедшие, там, есть великая краина, могутная, вот зеленые человечки, Искандеры мои и так далее. Я думаю, что и в Республике Беларусь, и у элитах улады некое разумение погрозов, які виникають до ситуації для незалежності Білорусі, вони є. Інша справа, як ось на гэты выклик отказывая влада, потому что не бачно ніякого такого цельного сценария. Коли мы находимся в такой уникальной ситуации, потому что у нас есть официально отвечено, что у нас есть державная идеология, это значит национальная идея у нас оформленная у выгляде державной идеологии повинна быть. Есть идеологи, люди, які гроші заробляють, отримовують за поширення державної ідеології, але отказ, що таке державна ідеологія, там, коли не помиляюся, 40 означений є отказу. Виглядає, тому що коли 40 подручників было выдано. А перша криниця висвітлення державної ідеології Олександр Григорович Лукашенко мне там несколько год тому сказал, что с идеологией у нас не вельми выше. Потому что нема отказа у нас. Вот. И то, что у нас нема такой окресленной национальной идеи, это одна из самых таких серьезных погрозов для незалежности Беларуси, потому что тут идет змагання за серце, за душі. І коли все ж таки, як показали події на Україні, коли вдасться
значную частку насельніцтва пераканаць, што все ж таки вы расейцы, на самой справе, то будучыня краіны будзе стаяць пад вельмі моцным знакам запытання. Я на гэтым хацеў бы спыніцца і даць магчымасць, не ведаю, падыскутаваць, адказаць на ваши пытанні. Дякую, Андрей, за такі грунтоўны расповед, часам гістарычны, часам аналітычны. Вось пакуль аўдыторыя будзе думаць, што я нам хацела падыскутаваць, я воспользуюсь тем, что микрофон у меня в руках, не административным ресурсом, а у меня есть такие, так само, два питания до этой темы. Перший зв'язаний якраз ось, скажімо так, історичної частки, псевдогенетичної реконструкції того, як це все відбувалося, і той ролі, яку Східне партнерство грає ось, як чинник цієї ситуації, цієї кризи, у якій ми зараз усі живемо. Ось, ваша теза була в тим, що интеграционный проект Кремля, альбо такие новые проявы, или то, что мы называем имперскими амбіціями Кремля, вони були узбуджені менавіта ініціативою Східного партнерства, якою Москва побачила ніяку погрозу ось для той простори, якою не завсюди лишила своєю. Але ж політика її розв'язу до гэтага розпространялася, розповсюджувалася на гэтые наші страни. Я пам'ятаю, що коли ініціатива Східного партнерства тільки об'являлася і возникала, то гэта яшчэ для Беларусі было нейкай такой прывабнай рэччю, а Украіна ці Грузія, напрыклад, яны былі вельмі расчараваныя, бо тая палітыка суседства, якая была дагэтуль, яна была гораздо больш рашучай і больш чаго абяцала ім. Таму мне здаецца таким сумнеўным гэты тезіс пра тое, што Москва занепакоілася за гэтыя тэрыторыі менавіта ў адказ на гэтую ініцыятыву. Менавіта, магчыма, там ёсць нейкія другія чыннікі на гэты конт. Значит, с нечем можно погодиться, потому что ніколі Россия не адмаўлялася ад гэтых тэрыторыяў. Але калі казаць пра інстытуцыянальны вынік, з'яўленне Еўразійскага саюза, оформление менавіта у ідэалагічнай кнігі, потому что я кажу, что і ў 1994 годзе Назарбаев пропонував євразійську інтеграцію. І після я вже тепер докладну дату не назову, але так само пропонова серйозної такого євразійського проєкту інтеграційного була озвучена свого часу Вороніним у дочиненні до Путіна. І так само це не знайшло підтримки. І толькі пасля таго, як гэты слабенькі праект, потому что кажу, что так, вы абсолютно маете рацию, что было великое расчарование, прежде за все потому, что Східне партнерство не давало перспективы сяброўства і развязі. Потому что были краіны, Грузія, наприклад, які були вельмі зацікавлені у сяброўстві і развязі, але гэтага у Східнім партнерстві не было. Але все ж таки так, інституцыянальна гэта сталася выклікам для России. Свой варыянт адказа інституцыянальна у выглядзе Еўразійскага саюза менавіта ў 2011 годзе быў ужо неяк там оформлены. Все ж таки я думаю, что калі не узбудзіў, потому что на постсоветская шапку заўсёды Москва глядзела праз сваю прызму, то прынамсі каталізатарам было вызначана. А другое питання, яно вже зв'язане хутчэй з актуальнай сітуацыяй і з тым, у чым мы зараз жывем. Гэта адзіна з такіх банальных тэзаў пра тое, што гэтая крыза, якая зараз разгортваецца, і тая вайна, якая ідзе, яна мае вельмі моцны, напэўна, самы моцны за ўсю гісторыю чалавецтва інфармацыйную складнік. То бок там інфармацыйная вайна гэта адзін з такіх самых гарачых фронтоў зараз. І мы немножко ведаем пра тое, як Украіна вядзе сябе ў гэтай вайне, якую перш тычыцца. Але ў мяне пытанне, ці ведаеце вы штосьці
про тое, што адбываецца ў другіх краінах усходняга партнёрства, то есть наших суседзях, вось на гэты пункт. Ну, напрыклад, у той самай Малдове, якой зразумела, што ідзе тут вайна спецслужбаў, ідзе вайна інтарэсаў, ідзе вайна дыпламатаў і вось усіх гэтыя кантэксты, якія вы разгортвалі. Але што адбываецца там у сферы медыа? Тым больш, калі мы рэальна маем сітуацыю таго складу грамадскай думкі, пра які вы таксама казалі, які характэрны для многіх краінаў, гэта праблема. Што делают медыа у наших суседних странах? Была вельмі сур'ёзная дыскусія, і эта дыскусія, она нават не толькі у краінах усходняга партнерства, она увогуле у постсавецкіх краінах, у тым ліку, напрыклад, у Казахстане. Вось, калі наўпрост казалася, што расійскія СМІ пагражаюць бяспецы Казахстана. Вось такія былі выказванні. Вось. Ну, таму што у Казахстане таксама з'явіўся гэты тренд прарасійскі. Вось я размаўляў з такой спадарняй, якая кіруе там буйным незалежным сацыялагічным цэнтрам. Вось яна сказала, ведаеце, што гістарычна, ментальна ёсць частка людзей у нас, якая прызвычаілася да таго, што правда там, дзе Масква. Вось. І вось гэтая з'ява, яна характэрна для ўсяго постсавецкага пространства. І паўсюдна, ва ўсіх, включая нават Армению, у журналистских колах были дискуссии на того, как себе поводят в подчинении до российских телеканалов. Потому что то, что они нам робят с журналистикой, это никто не называет. И некого такого отказу, такого нигде не было, такого некого алгоритма такого створения. Я могу сказать, что у Молдавии передвыборчая кампания, она была вельмі шмат поставлена на непосредний контакт с выборцами. Як з боку пророссийских партий, так и с боку проевропейских партий. И там вот гэты непосредний контакт, непосредная размова, и она, мне подается, была такой вот альтернативой. Улічваючи, что это все ж таки невеликая країна, там это достатково буде. Ну, ведаеце, ще можна сказати о прибалтійських країнах, для яких так само великая проблема то, что відбувається, перш за все, Латвія, так само Естонія, у меншій ступені Литва. Як бачимо, президент Даля Грибовская войовничо настроєний. Не так давно збройные силы Литвы были приведены в стан подвышенной готовности. Это было связано с тем, что российские самолеты повышают повітряну простору. Ну, могли напрацьовувати апошні паўгады вельмі шмат выпадкаў павышэння повітряной просторы прибалтийских краинов российскими самолетами. Это выглядает так, что самолеты летают на территорию, и им насупроть поднимаются самолеты уже натовские, которые там стационируются, и вот российские самолеты отлетаются на свою территорию. Это выглядает такая психологичный тиск, короче, вот такая атмосфера. А вертаючись до СМІ, одним з пропановок, які підтримують усі три прибалтійські країни, це створення російськомовного каналу, який буде адресований навіть не на постсоветский обшар, а до своей властной национальной меньшости. Потому что, например, у Литве, у Латвии есть люди, которые з'являються громадянами Литвы, мають паспорт без гражданства особи. Вони не ведають латышской мовы и, відповідно, глядять на свет праз призму телебачення, російського. І, відповідно, створення некої альтернативи для них. Ось такий проєкт буйний, він обвіщений, але покуль тільки на узровні некої концепції. Конкретного висоблення я не знайшов.
Вот, я думаю, что ключей за все не в этом будет развиваться, потому что так само з боку Єврозв'язу були такі пропанови, як створити російськомовний телеканал, який буде зафіксований вже на постсовєтський обшар, і який буде криниця інформації для людей альтернативних. Так само, поки на узрокі концепції, але з того, що я веду, некие сроки то, как выпрацовать концепцию такого канала, они уже инвестируются. Ну, але от концепции до виконання великий шлях, для нас это цікаво перш за все тим, тому що можна поставити знак питання на будущее Білца. Тому що коли є програма, яка на русской мові і адресована для постсоветских країн, то вона може фінансувати додатково особний канал. Коли можна там його підключити плюс это і заробити сюди. Короче, вот такие якби вітають некие такие ідеї, які з одного боку слушні, з другого боку для Білорусі, наприклад, позбавити Білца, тому ж помню, було. І короче, вот так. Але я кажу, некого такого алгоритма, який був би універсальний і пошагова стратегія, як поводить себе в дочиненні до російських ЗМІ, немає ніхто, крім ліку Захід, який сутикнувся з російською пропагандою і в інтернеті, тут абсолютно якби шмат було публікацій у заходніх ЗМІ про тролів, які пишуть коментарі на заходніх ЗМІ, діяльність Russia Today так само, і обказано в этом питання практично. Російний штаб дзейнічае вельмі рашуча. Дякую. Ну, я не скажу, що я б задоволила свій інтерес, я б протягувала, але ж мені вже совість мучить. Тому, коли є питання, зауваги, коментарі, розважання, прошу. Ну, питання воно просто нема, бо я з цікавістю послухав те, що тичиться Молдови, яку я вельми мало ведаю. Я однойче приїжджав просто в Гаузі, в Одесу. З Одесу. Такі страсті. Да, з Одесу із моїх. Ні, ну тоді я, наверное, вже тоді були, це було на початку 90-х. Але ж, не маючи питання, є, ну, шмат, скажімо так, сумнівів относно того, что вы казали, сумнение не в том, что вы нечто не то и говорите. Да? Просто, что погляд на то, что вы закранали, может быть, ну, трохи інший. Да. І гэта было б варта, ну, напевно, там, пообмярковувати, так, подробязно, да? Починаючи з самої ініціативи Усходнього партнерства, яка, сапраўды, была хутчэй накіравана на то, як не заморозить вступление этой краины в 6 до Евросоюза. По нікому это было не потрібно. Але ж я бачив от початку великую користь в Усходнім партнерстві, і эта користь, ну, она здійснилася, так скажем, до певного моменту вона працювала. Але ж Усходнє партнерство, яке було накероване на то, як створити поміжну таку сферу, буферну сферу поміж Росією і Євросоюзом, не улічувало особливостю, відмінністю тих країн, 6, які були членцями цієї ініціативи. От початку, ще до того, як була обвіщена ініціатива Усходнього партнерства, ми обмірковували її з політиками у Брюсселі, у Варшаві. Польсько-шведська ініціатива, тоді це називалося. Усім було зрозуміло, що вона закранає і вельми серйозно закранає інтереси Росії, і Росія нечто буде робити в отказ. Тому, особливо польські політики, вельми підкреслювали, нібито то, що ця ініціатива ніяк не накерована супроти Росії. Але ж чим більше не підкреслювали, тим більше було зрозуміло, що... Але не запрошали. Да. Для наших же країн, то, что Россия там не удельничает, хоть были такие пропановы, да,
дазволіць удзел Расіі, хоць бы там як незральніка ці там з абмежаванымі правамі. Для нашых краінаў гэта было такім добрым штуршком, асабліва для тых, якія праблемы Азербайджан, Арменія і Беларусь. А вось тое, што адбывалася потым, калі распачаўся расійскі адказ рускага міру на гэта ўсё. Тут сутыкнуліся две такія, калі хочаце, ідэалагічныя, можа і ментальныя сілы. Заходняя праграма і расійская праграма. І вось на сённяшні дзень мы бачым не проста інфармацыйную вайну, а як гэта называюць зараз модным словом, конституциональную войну, войну, накіраваную на кіраванне свядомасцю, на разрыв ідэнтычнасцяў, стварэнне новых ідэнтычнасцяў, декомпозицию, деконструкцию свядомасці, нават сумлення. І тут на першых этапах, вось ужо гарачай вайны, пачынаючы з Майдану да сённяшняга дня, у першыя месяцы, першыя паўгады нават гэтай вайны было відавочна, што Расія перамагае. Я сам нават далучаўся да гэтага енку пра тое, што мы прайгралі інфармацыйную вайну. Але ж другая палова гэтай гадавой вайны показывае, што, здаецца, Расія прайграла і назаўсёды. І вось разабраць чыннікі, складнікі і інфармацыйнай вайны сучаснай і вось гэтай концыентальнай вайны, якая толькі-толькі засяродзілі ўвагу даследчыкі, філосафы, аналітыкі і так далее. Што дазваляла Расіі перамагаць на пачатку, у той самай Малдове, дзе здавалася, нават напярэдадні выбараў, здавалася, што прарасійскія сілы могуць перамагчы. І тое, што ўрэшце рэшт не дае магчымасці перамагчы Расіі. Вось калі паразу Захаду, Еўропы, ва ўсіх гэтых стасунках доўгатэрміновых я магу тлумачыць памылкамі, недахопамі праграмы, ініцыятывы і так далее, то у Расіі ўсё досыць прадумана было. І перамога была, скажем так, вынікам падрыхтоўкі. Але ж вось параза, яна мае сваімі чыннікамі нейкія вельмі фундаментальныя рэчы, якія не даюць магчымасці гістарычна Расіі перамагчы. І, на жаль, сёння наша, скажем, думка, еўрапейская філасофія, беларуская думка, украінская думка, наколькі я з гэтым знаёмы, усім не ведаю, пра што там думаюць, бавяць малдаване. Мы не маем адказу на гэтае пытанне. Трэба было б распачаць, хоць бы для пачатку там шырокую дыскусію на гэтую тэму, узняць вось гэтыя дробныя чыннікі, якія падаюцца дробнымі, насамрэч з'яўляюцца выніковымі ўрэшце рэшт. І тут вы напрыканцы пачынаеце гаварыць, напрыклад, пра такую рэч, як нацыянальная ідэя. Але ж, а ці ёсць у украінцаў нацыянальная ідэя сфармуляваная? Причины адрозніваюцца да беларускай, напрыклад. Я, напрыклад, не думаю, што яна ў іх ёсць. Вось у расійцаў ёсць нацыянальная ідэя, але ж яна не спрацоўвае, яна не будзе працаваць. І тут вось вельмі цікавыя рэчы адкрываюцца. На жаль, мы амаль не чапляем іх у сваіх абмеркаваннях. У нашай беларускай медыяпрасторы проста няма такіх магчымасцей. Бо не станеш гэта абмяркоўваць у карасейкіх перадачах там на Белсаце ці там у пэўных газетах. Я вось тут гляджу, што нам не хапае не рускамоўнага каналу нашага, не расійска-мірнага. Нам не хапае нацыянальнай ідэі, чагосьці іншага. Вось я згадваю
то інтерв'ю, яке я вам давав для газети «Виборчий», яке раптом було передруковано. Там, де ніколи не з'являлися ніякі там ні артикули, ні репліки. Таджикистан, Таджикское радио «Свобода». По выніках гэтага інтэрв'ю там пачало штосьці шукаць у мяне ўжо, там, да, знайшлі па тэлефоне і так далее. І статус газеты «Выборчий», ён таксама перакрывае магчымасці беларускіх сродкаў масавай інфармацыі, як і расійскія СМІ. То што ёсць у такіх сродкаў масавай інфармацыі, як газета «Выборчий», ну і расійскія там сродкі масавай інфармацыі, і чаго не хапае ў нашай медыяпросторы. Тут уже я переходим до конструктивных пытаний. Мало того, что нам нема дзе у нашей громадской функции обмяркоўваць наибольш істотныя пытанні, якія сёння всплывают на поверхность. Але ж яшчэ і інстытуцыянальна мы вельмі дрэнна арганізаваны. Наводкава поле, здаецца, ўсё ёсць. Каналы нейкія ёсць, да? Часткова перакрываюцца расійскія самыя адыёзныя праграмы, да? Перакрываюцца на беларускай прасторы. Ёсць там газеты, інтэрнэт-сайты, ўсё нібыта ёсць. Але ж не працуе асабліва, калі мы берем першыя паўгады гэтай інфармацыйнай вайны. Здавалася, ўсё, нас разгранілі цалкам. Чым адрозніваецца ситуация по Украине? Чему я кажу, что у нас тут нема национальной идеи? То, что адрозніваецца, это відавочна. Калі былі апытанні, готовы ли вы оборонять Беларусь в выпадку российской агрессии войск? Первое питание, там, здається, 15% отказало так. Другое, здається, там больше за 20. После уже другое питание, оно уже было, коли эта погроза якби стала значно далейше. Але тоді ось був момент такий, ось, справді так, як ви кажете, що це вот такое відчування, що вот, розкатали по повній. Ось. І я вже вельми давно не зустрічав таких зацятих прихильников, например, Лукашенко. Коли там кажуть про його рейтинг, я зустрічав таких людей, нехай буде там, такого кшталту ось прихильність до Лукашенка. То коли ось почався весь этот русский мир, ось після Криму, то моментально почали зустрічати людей, які просто фонтанно говорили, да, Росія, да, велика, да, могуча і так далі. Ось, і це Заходняя Беларусь, це ж не Усходняя Беларусь, і от там люди, або, наприклад, на Мутейшику в Родні, там Шалкевич «Живи Беларусь», там нечто каже, а йому з зала діти, які туди, Крим наш, Родний, ось, тому это дети, ви ж розумієте, це ж діти, які народилися в Білорусі і все таке. Ось. Я менавіта про це казав, і мені подається, що, коли казати про Україну, то затримали, умовно кажучи, вот этот поход, что цікаво, русскомовные ось солдаты и батальоны кшталту Донбасса и так далее, что оказалось, что супротив русского мира воюют російськомовні люди, які оттуда. Ось, і оказалось, що все ж таки нема такої підтримки, на яку вони розлічували. Мені подається, що ось це був некий чинник, чому Росія затрималася в Україні, ось, чому не пішла далі. Вдалося все ж таки не цю ситуацію стабілізувати. Ось. І тому, коли там робили такі питання в Україні, то, я не пам'ятаю, 80% казало, що готово обороняти Україну. Ось, 15, 80 і навіть 25, 80 все ж таки є розниця. І ось про таку розницю кажу. Я знову ж не задоволений отказом, бо притримувався своєї позиції на этой пункте. Вот что я мог бы сформулировать, что вмешательство российское в Украине было в разы больше, чем на Беларуси. Вы то же самое показываете про Молдову, что вельми моцно вплыли спецслужбы там, и так далее, и так далее. В 90-е годы
у Ваўрадзе, беларускім народам, былі патроны розных расійскіх вось гэтых дыверсійна груп РНЕ падтрымоўвалі на самом версе. І напрыканцы 90-х гадоў гэта было ўсё перакрыта. Вмешательство России в белорусские справы было значно меньше, чем в Украине, Молдове, Грузии и Армении. Может, в Азербайджане есть чем менее, ну, я там не ведаю, да? Вот. И там, ну, такая гипотеза стоит, что национальное усведомление себе, белорусов и ставленных на России является таким иллюстрованием умешательства России. Я калісьці, я в сваёй кніжцы пісаў, і на палякі на гэта абураліся, што беларуская свядомасць паўстане, калі беларусаў клічуць на вайну з Расіяй або на супраціў каланізацыі. І гэта, мне падаецца, ну, такім цікавым чыннікам паўстання менавіта ідэнтычнасці і так далей. Бо калі я назіраў яшчэ ў 2004 в 2002 я просто стал до этого приглядаться в Украине. Панаванне российских СМИ, российской попсы, российской развлекухи, российской информации в Украине было просто шалено. Ничего такого в Беларуси просто назирать было немагчыма. Не глядячи на то, что мы, здаецца, цалкам у сферы уплыву российских сродкаў массовой информации. И вот зараз, так, я бачу так само это и в Городне, что грымнашевцы, там, ватники, откуль не возьмися на Заходней Беларуси стать, да? Але ж зараз, здаецца, снова откатно назираем. Ну, да, да? да, Скончился наступ российский. Пакуль не было отказа з боку України, пакуль був такий, якби, ну, демонстрація сили з боку Росії. Ось ця сила, крутость, вона так перла просто. Ось, і здавалося, що зараз вони перекулять цілу Україну і цілий студент перекулять. Ось, так і все рішить. А коли почався там отказ, коли почали в отказ стріляти, коли почалася війна, то вже, ну, зовсім інша пісня почалася. Але я все ж таки, якби, ну, это, конечно, добре, что этот откат есть, але мне подається, что база застається бранейшим. Что ось ці люди, які умовно кажучи, що вони готові, ну вот, круто тепер бути, умовно кажучи, зв'язаним з Росією, з Росією круто, так? От вони тепер круто з Росією. Завтра з Єврозв'язом, ми з Єврозв'язом круто. Післязавтра знову з Росією, ми знову з Росією. І ось цей сценарій, який Росія відкатує на постсоветський шар, і він, ну, якби, подразумевает, что коли есть вот такая группа, она не мусит такой быть нават доминующей. Вот, коли есть такая группа, есть небезпековость такого сценария гибридной войны. А уже так увогуле казать, ну, исторично про это, то коли кажут, что гибридная война это нечто новое, это неправда. Вот, коли взять наши территории, тутейшие территории, между с Польшей 20-е годы, 21-го, недзе до 25-го года, абсолютно гибридная война, яку вели ГПУ там, и якби советские спецслужбы супротив другой Речи Посполитой, организовываючи якраз таких зеленых человечков, які... Ну, достатково почитать биографию той самой Веры Харужей, да. Абсолютно партизанские отряды, напады на города, ось то, что якби мы видим, только еще они отходили на территорию России, потому что когда подтягивались на какие польские войски, они отходили на территорию СССР, и после снова атаковали. И ось недзе до 25-го года увогуле планы Компартии были польской, ну, КПП и коммунистической партии Заходней Беларуси, Заходней Украины, это ось повстание, организация повстания. Ось, ну и тогда якби мне удалось другой Речи Посполитой ось гэтую з'яву там тэмаваць. Ось. Гэта так асобная тэма, як гэта ўдалося, але ось гэта была такая гібридная вайна, якую мы сёння на Украине назираем. Бок у нас уже есть опыт. Сёння нейкія сплошь позитивные тезы гучаць, і оптимистичныя, што для мяне вельмі дзіўна, бо здаецца, што ситуация от оптимизму далёкая, але ж Россия уже проиграла,
У нас есть опыт гибридной войны, Молдова нам приклад. І все таке. Калі есть яшчэ пытанні ці выказванні у прысутнічых, я сейчас яшчэ іх задаць. А калі не, то мы скончым. Яшчэ ёсць. Хотела бы повернуться до питання інформаційної війни, чи як там її назвати. Ось, і зрозуміло, що у білоруських, коли ми трошки говорили вже зараз про білоруські незалежні медіа, але як вони доволі вузькі, і їх аудиторія доволі вузька, і більша частка білорусів, які з'являються, скажімо так, і більш схильні до больше анализует информацию, хотелось бы сподіватися. Ось, але більша частка білорусів, які з'являються ахвярами, цими потенційними ахвярами інформаційної війни, вони, у принципі, альтернатива для їх – це офіційні медіа і державні. І як ви потлумачите ту позицію, яку займають зараз в умовах інформаційної війни державні медіа? Казали про те, що еліти, і правячі еліти так само, вони наполохані. Але реакція медіа доволі така розмазана. Ось чому наша машина пропаганди не запускається? Перенастраиваться. Это доброе питание. Это питание варто было бы задать Александру Лукашенко. Потому что з одного боку погроза есть, і його є шерах виказування тим, що погроза є. Ось, є інші його виказування тим, що він готовий плечем остатися, плечі з Путіним і боронитися від усіх. Ось, я думаю, що ситуація тут така, що з одного боку вельми велика залежність від Росії, ось, залежність господарча. Ось. І гэта залежнасць, она не дазваляе неяк радыкальна рэагаваць на такое. Ці няма нейкага канцэптуальнага адказу з боку беларускай улады, калі не Расія, калі не Еўразійскі союз, то як нас, хто возьме на содержанне, мовно кажучи, тому що, на жаль, калі глядзець на Рэспубліку Беларусь як на прадпрыемства, то на прадпрыемства страты. Вось, нам патрэбны донар, які будзе нам нешта даваць. З гэтым донарам на працягу 20 год з'яўляецца Расія. Александр Лукашенко показал, что он готов гандляваць, мовно кажучи, замежнай палітыкай. Калі умоўна заплаціце, то будзе там прызнанне, не ведаю, там, Абхазии, Осетии, Крыма, чего завгодно, калі не заплатите, не будет. Ось, такая позиция, калі там не... І гэта, до речі, позиция, она знаходится з разумення у белорусского народа, якой шмат кому подобається, что вот мы, оказывается, можем и так, то, короче, ось эта хитрость такая, она подобається. Ось, але концептуально отказа нема. Ось, такая ось тактика хитрая у нас есть, а стратегии у нас нема. И в сувязі з гэтым, мы приглушим, мы не будем называть карателями и не ведаю, фашистами, але будем у русле ісці российской пропаганды, таким генерально, как бы не было когнитивного диссонанса населения. Це ж совершенно одно, другое. Мне подается такие отказ, потому что нема просто стратегии в этой ситуации. Есть так. Это такая забота об населенности, как я назвала ехала. Но мне так само здаецца, што стрыманая пазіцыя беларускіх дзяржаўных СМІ на гэты конт яна нам цалкам аб'яснімая, але ж мяне зараз цікавіць нават другое пытанне. Што будзе, калі гэты выклік там стане рашучым, і калі мы зменім вектор і такі вырашым супраціўляцца, ці хопіць у нас моцна. Я зараз маю на увазе і дзяржаўную СМІ цалкам, таму што, гледзячы на то, што Расія ўжо прайграла, дзейнічае вельмі рашуча. І тое, што там уплыў расійскіх СМІ, дзяржаўных СМІ нашых, расійскіх СМІ на Беларусі вельмі высокі, і тое, што зараз адкрываюцца і прыходзяць новыя расійскія СМІ, прычым самага прапагандысцкага толку, і ніхто не тое, што не забараняе, а ўжо дае такі зялёнае святло гэтаму працэсу, гэта вось,
Як на мой смысл, ну, уже вельмі ну, такая сильная пагроза, якби было, што мне трэба было б супраціўляцца, што з гэтым будзе, незразумела. Дякую яшчэ раз, калі гэта было апошняе пытанне у нас зараз, то мы скончым эту лекцыю. Дякую вялікі, Андрэй, яшчэ раз за гэтую прамову. Мне здаецца, што лекцыя так атрымалася, лекцыя і размова атрымалася вельмі удачная, і хацелася б яе працягнуць далей у нейкіх другіх фарматах. Гэта першая наша лекцыя ў гэтым цыкле, якая была не звязана з журналістыкай, бо першыя две лекцыі былі тым ці іншым чынам звязаны з медыа наўпрост, а гэта так ускосна. І я вельмі ўдзячная вам за тое, што мы мелі сёння магчымасць з чалавекам, які ну, так, звычайна займаецца хутчэй напісаннем ілюстраваннем нейкіх рэчаў, размаўляць як з даследчыкам, экспертам, чалавекам са сваёй пазіцыяй і так далей. Дякую вялікі. Дякую вялікі за запрашэнне.